Сярэдзіна снежня на календары. Белсат вітае вас у жывым эфіры з навінамі серады. З вами Александр Пуціла. Добрый дзень. Прокуратура, імаверна, абскардзіць прысуд Сергею Тихановскому. Прокурор Гомельской области Денис Микушев просил осудить Тихановского по максимуме на 20 год колонии узмоцненага режиму, и тому вырок для блогера и мужа Светланы Тихановской на 18 год лічыць празмерна мяккім. Абвінавачанне прасіла 20 гадоў турмы паводле 4 крымінальных артыкулаў. Пасля ўчорашніх прысудаў спаткання з сужэнцамі спадзяюцца атрымаць Марына Адамовіч і Дар'я Лосік, жонкі палітвязняў. Жанчыны бачыліся з сужэнцамі толькі аднойчы за ўвесь час знаходжання вязняў за кратамі. Тым часам стала вядома, што прысуд блогеру Эдуарду Пальчысу абвесцяць паслязаўтра. Яму пагражае да 20 гадоў пазбаўлення волі. І праваабарончая супольнасць прызнала яшчэ 10 фігурантаў крымінальных справаў палітычна зняволенымі. Такім чынам, у Беларусі цяпер асуджаных паводле палітычных матываў налічваецца 929 асобаў. Праваабаронцы агучылі інфармацыю пра 10 асобаў, зняволеных за абразу Лукашэнкі, прадстаўнікоў улады, праваахоўных органаў, суддзяў, а таксама за нібыта знявагу дзяржаўных сімвалаў. Зняволенне фігурантаў гэтых крымінальных справаў праваабаронцы лічаць палітычна матываваным, звязаным з мірнай рэалізацыяй выказвання думак. Большага заробку хочацца ўсім, але тое, што гэта адна з галоўных праблемаў, я б не сказаў, заўважыў сёння намеснік старшыні віцебскага аблвыканкаму Уладзімір Пенін на сустрэчы актыву ў вобласці з Лукашэнкам. Як вядома, з наступнага году мінімальны заробак будзе павышаны. Ад пачатку наступнага года на 57 рублёў уздымуць мінімальны заробак. Пасля гэтага ён будзе складаць 457 рублёў, хаця ўсцяж застанецца найніжэйшым сярод суседзяў. Мінімальная зарплата ў Расіі таксама вырасце з 1 студзеня і складзе ў пераліку на беларускія грошы 469 рублёў. Ва ўкраіне мінімалка на траціну большая, эквівалентная 610 беларускім рублям. Колькасць новых захворванняў на коронавірус за сотні павялічылася ўдвая. Напярэдадні Міністэрства аховы здароўя падало звесткі пра 778 інфікаваных. Сёння амаль на 1000 больш. Адметна тое, што незалежна ад колькасці захворванняў, смяротнасць застаецца на прыкладна аднолькавым узроўні. Мы запыталіся ў гледачоў, у вашым атачэнні паменела ці паболела хворых на COVID-19? Мае знаёмыя ўжо па другім коле хварэюць. Пры гэтым прышчэпленыя спутнікам В хварэюць тыдзень і не цяжка, а не прышчэпленыя з пятніцы вельмі цяжка захварэлі. Цяпер у Менску назіраецца новая інфекцыя. Хутчэй за ўсё гэта амікрон, на які пакуль няма тэстаў. Таму сітуацыя ў Менску па-ранейшаму цяжкая, а вось у рэгіёнах сітуацыя значна палепшылася. Бо ўжо ўся краіна перахварэла. Праз месяц антыцелы знікнуць і пачнецца штам омікрон і наступныя за ім. Як жа ў іх добра на паперы атрымліваецца? Дзіўна нават, што не перамаглі ковід ужо афіцыйна. Жыхар Воршы спрабаваў вывезці ў Расію 2 беларускіх хлопчыкаў дзеля заняткаў прастытуцыі. Ахвочых шукаў праз абвесткі ў інтэрнэце. Падазраванага фактычна ў сутэнёрстве мужчыну ўзялі пад варту. Паводле інфармацыі следства, з верасня па лістапад гэтага года аршанец размяшчаў прапановы, у якіх абяцаў хлопцам узнагароджанне за сексуальныя паслугі ў Расіі, а кліентаў меўся знаходзіць сам. Затрымалі гэтак званага бізнэсоўца ў Воршы пры спробе вывезці ў Маскву 2 паўнагадовых хлопцаў. Больш гарэлкі, каньяку, чарнілу і шампанскага. У Беларусі павялічылася як вытворчасць, гэтак і спажыванне алкаголю. Савет міністраў вызначыў квоты на вытворчасць алкагольнай і іншай спіртазмяшчальнай прадукцыі на наступны год. Згодна з пастановай Саўміну, на паліцах крамаў пабольшае перадусім шампанскага і пеністых вінаў на 2 мільёны літраў. Вытворчасць пладова-ягадных вінаў, званых чарніламі, узрасце на 385 тысяч літраў. На 50 тысяч літраў дадасца лікёра гарэлачных вырабаў. Павялічыліся таксама квоты на выраб каньяку і віскі. Менш будзе прадукцыі пладовага, мацаванага і вінаграднага віна ды брэндзі. Жыхароў Гомля пацешылі новым дызайнам аўтобуснага прыпынку. Цяпер прабавіць час у чаканні транспарту можна унутры пажарнай машыны. Новы прыпынак – гэта навес з прываранай да яго кабінаю некаліпрацоўнай пажарнай машыны. Такую кампазіцыю абралі невыпадкова. Побач з прыпынкам месціцца філіял універсітэту Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. На сценах прыпынку размясцілі інфармацыю для будучых абітурыентаў інстытуту, QR-коды і галоўныя нумары службы. Мантаж прыпынку заняў 2 тыдні. Навіны блізкага і далёкага замежжа ў нашым наступным выданні о 17 гадзіне.